і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогі сестри і брати, сьогодні у Костьолі ми відзначаємо свято народження Найсвятейшої Панни Марії. Це свято бере початок з Єрусалима і зв'язано воно з 5 століттям з базилікою народження Найсвятейшої Панни Марії. Пізніше це свято було прийнято у Константинополі і у Римі, откуда розповсюдилося во всім Костьолі. Покольки в цей день, згодно з традицією, благословляється так само зерня на сяву, у народі його називають святом Матері Божої посіву. У этой святой мши я молюся, просячи об ласце веры, оздоровления для Владимира, а так само ласце навертания и опеки Матери Божией для Дмитрия, Юрия и Натальи. Перепросим Пана за все наши грехи, как годно скласти эту наисвятейшую офяру. Споведаюся Богу Всевышнему и вам, братья и сестры, что спрашиваете доброе слово учили нам истинно. Нехай змилується над нами Бог Всемогутній і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, народжение Збавцы из Наисвятейшей Панны стало початком нашего избавления. Одари нас щедро Твоею ласкою, как святое народжение умацовалось упокой во всем свете. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи в влагарцу едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Михея. Так каже Пан: «А ти, Бетлеєм Ефрата,
найменше 10 племенного Юди. З тебе вийде для мене той, хто буде володаром у Ізраїлі, і походження його справедливо від вічних днів. Тому пан покине їх до часу, покуль не народить тая, яка повинна народитися. Тоді решта братов Ягоних вернеться до синов Ізраїля. І устане, і буде пасвіться їх моцею пана, увеличить імені пана Бога свого. І яны будуть жити безпечно, бо тоді він буде узвеличений аж до межів землі, і буде їм спокоєм. Гэта Слово Божие. Дякую вам. Ісуса Христа, сина Давіда, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак батьком Якуба, Якуб батьком Юди, Ягоних братов. Юда був батьком Фареса і Зари, матір Ігла Тама. Фарес був батьком Езрома, Езром батьком Арама, Арам батьком Амінадаба, Амінадаб батьком Наасона, Наасон батьком Сальмона, Сальмон батьком Бааза, а маті була Рахаб. Бааз був батьком Абеда, а маті була Рут. Абед був батьком Єсея, а Єсей був батьком короля Давіда. Давід був батьком Соломона, а маті його не була раніше жонка Урі. Соломон був батьком Рабаама, Рабаам батьком Абія, Абій батьком Аса, Аса батьком Єзофата, Єзофат батьком Ярама, Ярам батьком Осії, Осія батьком Йоатама, Йоатам батьком Ахаза, Ахаз батьком Езехії, Езехія батьком Манасеса, Манасес батьком Амона, Амон батьком Йосії, Йосія батьком Єхонії і Ягоних братов під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія був батьком Салатієля, Салатієль батьком Зарабабеля, Зарабабель батьком Абіюда, Абіюд батьком Еліахама, Еліахім батьком Азора, Азор батьком Садока, Садок батьком Ахіма, Ахім батьком Елюїда, Елюїд батьком Еліазара, Еліазар батьком Мактана, Мактан батьком Якуба,
Якуб бацькам Юзафа, мужа Марії, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. Такім было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручана маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святого. Юзаф жа муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю жонку твою, бо зачата ў ёй ёсць ад Духа Святого. Яна ж народзіць сына і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». І ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Амануэль», што азначае «з намі Бог». Гэта слова Пана. Сёстры, сённяшняе свята нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі – гэта радаснае свята, якое захоча таксама ўсіх нас быць удзячнымі Богу за вялікія справы, якія Ён здзейсніў у гісторыі збаўлення праз Марыю, праз гэтую дзяўчыну з Назарета. Паглядзіце, Бог падрыхтаваў яе стаць маці яго сына, Езуса Христа. Такім чынам, яе нараджэнне ўжо прадказвае прышэсце самога Месіі. Гэта як ранішняя зорка, як параўноўвалі айцы касцёла, якая абвяшчае узыход сонца. Так і нараджэнне Марыі, такі прадвеснік, урэшце-рэшт стала такім прадвесцем выканання абяцанняў, якія Бог даў Ізраілю і кожнаму з нас. Марыя атрымала ад Бога канкрэтнае заданне, канкрэтную жыццёвую місію. І яна свабодна прыняла гэтае заданне, і свабодна выканала яе, ніхто яе не прымушаў. Яна сама добрай, ахвотнай воляю згадзілася, хоць мела шмат пытанняў і незразуменняў, але згадзілася прыняць гэтую Божую волю і стала для нас усім узорам такога поўнага даверу да Божай волі, поўнага даверу да Божага провіду. Падобным чынам і мы пакліканы распазнаваць, таксама выконваць Божую волю ў нашым паўсядзённым жыцці, у нашых сем'ях, на працы, у нашых адносінах з іншымі. Бо вернасць Богу, як мы ўжо неаднойчы казалі, выяўляецца у простых рэчах, у цярплівым выхаванні дзяцей, у прафесійнай сумленнасці, у клопаце пра іншых, у чуласці да тых, хто мае патрэбу. Ва ўсім гэтым мы можам разлічваць на дапамогу і заступніцтва Марыі. У сённяшнім Евангеліі мы чулі такі доўгі радавод нараджэння Езуса Христа. Вось гісторыя збаўлення, якая раскрываецца праз гэты доўгі спіс імёнаў, якія складаюцца радавод Езуса, праз продкаў, аж да яго прыёмнага бацькі, да святога Юзафа. Гэтая гісторыя паказвае складаны працэс вядзення выбранага народа з пакалення ў пакаленне. За кожным з гэтых пералічаных імёнаў хаваюцца розныя жыццёвыя гісторыі, і радасныя, і балючыя. Напэўна, многія імёны, калі я чытаў, мы узгадвалі са старога пісання, там, дзе успамінаем жыццё і тое, што адбывалася з гэтымі асобамі.
У іх Бог пастаянна прысутнічаў і звяртаўся да чалавецтва. І вось нарэшце праз нараджэнне Марыі, яе мацярынства, праз якое Сын Божы прыйшоў у свет, мы бачым такі вяршыню вянчэння дзейнасці Бога ў гісторыі чалавека. Все гэта вынікае з Божай любові да чалавека, з любові, якая найбольш поўна адкрылася менавіта ў справе адкуплення, якую здзейсніў Jesús Христос праз пакуты, праз смерць і ўваскрасенне. Ад нараджэння жыццё Марыі развівалася ў пакоры, прастаце, часта незаўважальнай іншымі. Тым не менш, у гэтай звычайнасці адбываліся незвычайныя падзеі. Падобным і ў нашым жыцці, нашым паўсядзённым жыцці, Бог дзейнічае вялікім і непаўторным чынам. І варта вучыцца ў Марыі глядзець на нашыя справы менавіта вачыма веры. Тады нават і цяжкасці, і крызісы, і паўсядзённыя абавязкі могуць стаць для нас сапраўдным месцам сустрэчы з Богом. Ось у гэтую эпоху крызісу веры, калі многія адыходзяць ад касцёла, калі губляюць сэнс жыцця, прыклад Марыі нагадвае нам, што сапраўдная надзея, сапраўдная сіла вынікае з даверу да Бога, з даверу да Божай волі. Памолімся сёння да яе, у дзень яе нараджэння, каб яна заступілася за нас, за нашы сем'і, асабліва за маладое пакаленне, дзяцей, моладзь, абдары моцнай і непахіснай веры, здольнай супрацьстаяць розным выпрабаванням. Няхай яна дапаможа нам мужна, пераможна ісці ў гэтым зямным паломніцтве, каб так, як яна, і мы заўсёды былі пілігрымамі надзеі, як казаў папа Францішак, надзеі і нязменнай веры. Амен. Святкуючи нараджэнне Найсвяцейшай Панны Марыі, мацярынства якой стала пачаткам нашага збаўлення, праз яе заступніцтва ўзясём да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб у ім заўсёды хапала людзей жывой веры. Цябе просім. Молимся за консекраваных особаў, каб яны верно наследовали Христа у Яго ахвярной любови. Тебе просим. Молимся за бацькоў усіх, каб яны з любов'ю выхоўвалі у веры сваіх дзяцей. Тебе просим. Молимся за людзей, якія шчыра шукаюць правду, каб праз заступніцтва Богородицы яны дайшлі да пазнання Христа. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай Найсвяцейшай ахвяры, каб прыняцце Божай волі напаўняло нас спакоем і надзеяй. Цябе просім. Просім таксама ў інтэнсе гэтай святой мшы аб ласцы веры, аздараўлення для Владзіміра, аб ласцы навяртання апекі Маці Божай для Дмітрыя, Юрія і Наталі. Цябе просім. Праз рукі Марыі, няхай кожны з нас у сваім сэрцы ўзнясе да Бога сваю просьбу і інтэнцыю. Цябе просім. Божа, учыні, каб праз заступніцтва Панны Марыі мы верна выконвалі нашае пакліканне у супольнасці Твайго касцёла. Праз Христа Пана нашага.
Моя ахвяра, Боже, дух скрушений. Не погарджаєш, Боже, серцем покорним і скрушеним. У процесі здарання до Евхаристичного стола приносимо свічку, символ Христа, вічного світла і життя. У нашому житті ми часто пробуваємо у темрі наших проблем. Здається, що куди б не поглядів, повсюди панує темра. Однак темру світу розсвітляє Єсус. Необхідно відкритися на Його світло і дозволити освітлити наш життєвий шлях. Треба чувати і глядіти на це світло, щоб воно не заблудилося. Пам'ятаємо, що Ти, Єсус, єсть нашим світлом і збавленням. Прагнем бути Тобі вірними. Приносим ружанець. Традиційна виява Маті Божої Ружанцової представляє Марію з маленьким Єсусом, яка подає ружанець святому Домініку. Ружанець – це сродок ахвяровани нашої Маті, як ми, сузираючи, розважаючи життю Єсуса, вірно наслідували Його. Бог прагне збавити кожного чоловіка про посредництво Марії, але для здійснення этой справи Марія потребує відданих її супрацовників. Легіонери виконують апостольську працю, промовляючи до серця людей, яких Божа Маті прагне привести до свого Сина. Приносим керівництво. Основний обов'язок легіонера поглиблення духовного життя через наслідування покори, якою особливим чином проявляла Марія. Допомогою у цьому служить подручник, у яким зміщені розважання для духовного розвиття і правил, які заховує кожен легіонер. Ахвяруємо його, щоб разом з Марією вірно слідувати за наукою Костюла. Приносим кветки. Якое ж это цудовное створение, Пані, усе, що походить від Тебе, має незвичайну пригожость, бо Ти створив це з любові до нас. Нехай эта кветка упригожує Твой алтарь і будуть знаком нашої вдячності до Тебе, нашого Пана і Збавця. Прагнем, щоб наші серця сталися подобними у своїй пригожості і частині до этих кветок. Приносим хліб і вино. Як знак, що Єсус хоч не має ні багатої вопратки, ні грошей, ділиться з нами чимсь більш коштовним, хлібом життя самим собою. У хлібі, який з'являється плоном людської праці, приносимо Тобі, Пані, усі наші намагання, нашу працю над собою, усі наші неудачі і поспіхи. Приносимо Тобі, Пані, вино, якое на алтарі переміниться в Твою кров. Просим, как переменял так сам и нас.
мою и вашу оферу принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Отче, мы приносим Тебе наши дары с радостью святкуючи народження Панни Марії. Нехай Твой Син, який стався чоловіком, прийнявши тіло з найсвятейшої Панни, завсюди милостиво нам допомагає, який живий владарець на віки вічні. Пан з вами. Угору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Отче Всемогутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благословляли Тебе і прославляли, адзначаючы нараджэнне Найсвяцейшай Марыі заўсёды Девы. Яна праз дзеянне Духа Святого зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы полудзяводства, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы: Святы, святы, святы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успоминаючи смерть и мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как у всех нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал водно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всему свете. Удосконали его любови разом с Папом нашим Львом XIV, Біскупам нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які апостолів надійного воскрешення, і про всіх, хто в Твій ласці дійшов з этого світу, і дозволимо бачити святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом Необранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобались Тебе, каб с ними мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа, Отче Всемогутний, у єдності Духа Святого вся пошана и хвала,
праз усе веки вечные. Молимся, Дайца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть в небе, святится Дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоем, как мы были заусобивольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя Збавца нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкав, згодно з Твоєю волі, дари Тебе супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой, Пане, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, той, хто бере на себе гріхи святі, благословенне, покликане на вечеру Його. Вось дело зачне и народит Сына, и Он збавить народ свой от ягоных грехов.
Тебе прославляем, с радостью ушановуючи народження Найсвятейшей Панны Марии, Божье зазял надея на збавлення для всього світу, праз Христа Пана нашого. Дякую вам всім за соборну молитву, это свято народження Панни Марії. Дякую легіонерам за підготовку процесії з дарами, лекторам, канторам на вечір сьогоднішній. Надалече наше життя з Марією, як ми крочили, вглядаючися у її покору, любов до Бога, прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, бережи нас. Будь з нами. Пастырь Господа, покорный Господь,
Ні, я сама краще.
Пробачте, не знаете. Очень сейчас я выключу. Я правда Потом Мариуса следите. Вот нажмите его. Завершить трансляцию.